43, 44, 45, 46. Мне здаецца, што часам бывае, чалавек і народзіцца ў Беларусі, а да Беларусі ніякага дачынення не мае па выніку. А ёсць людзі, которые нараджаюцца ў іншых краінах і вельмі многа робяць для Беларусі, таму іх таксама можна назваць беларусамі. Любяць спрачацца там пра пісьменнікаў, хто, чый, навошта і гэтак далей. Вось. Для чаго, што болей там ён зрабіў, для якой краіны, для якой літаратуры там і гэтак далей. Тое самае кажу там пра музыкаў, увогуле пра любых творцаў, напэўна. Самае часам надзённае пытанне, калі сустракаеш палякаў ці літоўцаў, вось, чый Міцкевіч, напрыклад. Вось. Вельмі любяць гэтую справу. Це насамрэч практыка сусветная паказвае, што гэта не галоўнае. Вось, у любым выпадку. Збольшага беларусы вельмі добрыя людзі. Гэта адзначаюць тыя, хто прыязджае, напэўна, замежнікі мае знаёмыя кажуць, што в прынцыпе беларусы вельмі добрыя. Добрыя, па-чалавечы добрыя людзі. Напрыклад, у мяне ёсць знаёмая казашка, і яна часам так абураецца, кажа: беларусы такія няеглыя. Такія няеглыя, да сябе ставіцеся так, за сябе не змагаецеся, там, за працу за сваю не змагаецеся, не любіце, не ўмееце адстойваць правы свае і гэтак далей. То бок нешта такое. Трэба ж быць да сябе справядлівымі, не толькі да ўсіх астатніх добрымі, і гэтак далей. Вось, гэта такое меркаванне. Яна такая інсайдер, у прынцыпе, яна ў Беларусі жыве. Вось, але заўважае нейкія такія адметнасці, характэрныя. Наконт гэта любімыя фразы, там, беларусы памяркоўныя, любімая рыса, да, там, гэтак далей. Я б не сказала ў любым выпадку. Беларус мае цвёрдую, звычайна катэгарычную пазіцыю наконт усяго, што ён бачыць у свеце. Не то сказаць, пэўна, што прыстасаванцы, проста сваё неяк бароніць, мне здаецца. Мяне, напэўна, мала хто падтрымае ў гэтай думцы. Я не кажу пра Беларусь ад мора да мора, нейкія такія штукі, так? Вось. Я яе люблю такую, в прынцыпе, як яна ёсць, хоць я яшчэ не паўсюль была. Любім казаць: Еўропа, яна такая: Еўропа. А ў нас тут не так, не гэтак. І зараз яшчэ такі час, што можна, в прынцыпе, рабіць усё, што ты хочаш. Па вялікім рахунку, пісаць, што хочаш, гаварыць, што хочаш. Это я так утрырую, напэўна, але ёсць у мяне адна вельмі добрая знаёмая прафесар, вось, уже не буду называць імя. Вось яна сказала, што: маладыя, вы не разумееце свайго шчасця. Параўнальна, напрыклад, з гадамі так 25, 30 прыблізна таму і раней. Так, як можна вам, нельга было нічога і нікому. Вось. Такая. Мажліва, і павінна была быць крыху іншая, але я лічу, што, напэўна, гэтага дастаткова, як мінімум, шанаваць тое, што ёсць зараз у нас. Вось такая Беларусь. Мову трэба вучыць, прымушаць. Таму што я не буду казаць пра тое, што вось, мова гіне, ці яшчэ што-небудзь. Мова працягвае развівацца як бы ў любым выпадку. Я думаю, што першы крок да гэтага ўсяго гэта для нейкіх новых генерацый, наступных дзетак адкрыць болей школ з беларускай мовы навучання. Болей, як мінімум, хаця б па пары класаў на школу зрабіць. Вось. Што зараз мне распавядалі знаёмыя з Брэста, што вось няма куды дзіця аддаць. Хочуць у беларускую школу, а няма куды аддаць. Зараз, як это сказаць, у нас жа 2 дзяржаўныя мовы. Прапануюць ужо, ідзе дзіцятка ў першы клас і прапануюць бацькам, як будзем рабіць. Зразумела, што 80% бацькоў прапануюць чытаць па-руску. Чаму? Таму што бацькам самім больш зразумела. На вёсцы гэта, проста песня. Прыязджаеш,
Ты разумееш, што людзі спрабуюць тебе давесці, што яны размаўляюць на чыстай рускай ці на чыстай польскай і гэтак далей. Ты разумееш, што ну так. Ён нібыта кажа, я рускі, ну ясна, што рускі са Смаленшчыны. Я магу, у прынцыпе, размаўляць і на рускай мове, і на беларускай мове, як-то я прыстасаванец. Насамрэч, я прыстасаванец, таму што я люблю, калі людзі мяне разумеюць. Сябры ў мяне ёсць і рускамоўныя, і беларускамоўныя. Хтосьці троліць, прыходзіш там, да знаёмых, напрыклад, якіхсьці. Ну, пагавары па-беларуску, ну так прикольна, пагавары па-беларуску. Тату ўвогуле адметная мова. Што такое? Таксама троліць, і па-руску троліць, і па-беларуску троліць. Ён кажа, ты ж кажы па-наську, кажа, я ж не раз, што ты мне кажаш. Кажи, як у нас кажуць, ўсё. Павінна неяк сітуацыя змяніцца, але я яшчэ пакуль не ведаю, як гэта зрабіць. Калі Наста Грышчук стане прэзідэнтам.